Маленькая дзяўчынка без ляльки амаль гэтак жа няшчасная, як жанчына без дзяцей, писал аднойчы Віктор Гюго. И сапраўды, лялька – одно з самых настойлівых запатрабаванняў и разам з тым увасабленне аднаго з самых чароўных жаночых інстынктаў у дзяўчынак – пестіць, прыбіраць, упрыгожваць, пераапранаць, вучыць. У гэтым уся будучыня жанчыны. Мы мяркуем, што лялька занучкі была не толькі традыцыйнай цацкай у побыце беларускай вёскі, але і несла пэўны сімвалічны сэнс, была крыніцай пазнання жыцця. І таксама яшчэ і тое, што дзіцяці для развіцця былі патрэбны не толькі традыцыйныя цацкі, але і цацкі-самаробкі. Можна без перабольшання сказаць, што мода на ляльку існавала здаўна. У кожнай сям'і з пакалення ў пакаленне дзеці гулялі з гэтай цацкай. Старыя добрыя лялькі і сёння займаюць адно з першых месцаў у рэйтынгу папулярнасці сярод дзяўчынак. Час, калі цацкі ў сям'і былі раскошай, даўно мінуў. Магазіны і кірмашы сёння запоўнены лялькамі на любы густ. А вось пра самаробную бабуліну ляльку з анучкі ўжо мала хто памятае. Якой была гэта лялька? Можна пачуць меркаванне, што традыцыйная лялька з'ява не актуальная, нікому не цікавая і ўжо даўно страціла свой сэнс, але гэта не так. Ведаеце, адной з першых цацак, якую стварыў чалавек, была лялька. Гісторыя яе ўзнікнення пачынаецца яшчэ з язычніцкіх часоў. Першапачаткова лялька служыла татэмам, абрадавым знакам і ўжо пазней ператварылася ў дзіцячую цацку. За прымітыўнасці сродкаў лялек выраблялі з усяго, што траплялася пад руку. Так сама распаўсюджанай стала лялька занучкі. Вучаніцы гімназіі нумар 2, удзельніцы этнаграфічнага музея «Спадчына» з гонарам і задавальненнем расказваюць пра гісторыю лялькі, якую яны збіралі літаральна па часцінках. Адправіўшыся аднойчы ў падарожжа за загубленымі традыцыямі, заснавальнікі экспазіцыі лялькі з бабулінага куфра нямала сілы часу патрацілі, каб назбіраць важную інфармацыю пра ляльку занучкі. У некаторых вёсках захаваліся яшчэ жыхары, якія маюць у сваіх куфрах нешта самабытнае, альбо яшчэ лепш самі умеюць ствараць гэта самабытнае. Вёскі Лемяшэвічы і Крывічы Пінскага раёна, Бардзёўка Камянецкага раёна, Нячатава Столінскага раёна. Спіс пунктаў экспедыцыі можна доўга працягваць. І дзякуючы плённай рабоце ўдзельнікаў музея гэты скарб не знікне, не згубіцца. Ён беражліва сабраны ў музеі гімназіі. Напрыклад, для супакаення і абароны дзіцяці ад злых духаў нашы пращуры рабілі ляльку бясоніца. Ляльку за сцярог скручвалі з двух лапікаў, да рук прымацоўвалі клункі з сухімі зёлкамі, якія супакоюваюць мята альбо мяліса. Калі немаўля дрэнна спала, то такую ляльку клалі яму ў ложак, прыгаворваючы малітву: «Зоркі зарніцы, красныя дзявіцы, святы дзень, Божы дзень, ішла прычыстая Божая маці бясоніцу адганяць ад белае касці, ад сініх жыл, ад белага ліца. Ідзі, бясоніца, праз чыстае поле, хай птушкі дзяўбуць, грабуць і крыламі разнясуць. Божая маці, прыступі і спакойным сном надзялі». Гэтую малітву мы знайшлі ў старым, пажаўцелым ад часу шытачку вядомай лекаркі Пытляк Варвары Антонаўны, 1910 года нараджэння. Усе лапікавыя лялькі, якія сёння прадстаўлены ў музеі «Спадчына», дзеці і настаўнікі рабілі па ўзору і апісанню, такімі, якія яны былі ў даўнія часы. Трэба рабіць яе заўсёды без нажніц і без іголкі. Толькі рукамі. Чырвоныя нітачкі наматваем, бярэм лапікавую ляльку, а тканіну адмяраем па даўжыні пальца, далоні або рукі. І яшчэ важна тое, што некаторыя лялькі намотваюцца па часавой стрэлцы і цотную колькасць разоў, а некаторыя наадварот. Мужчынская сіла – не цотная колькасць разоў, а жаночая сіла – цотная. У музеі сёння прадстаўлена шмат лапікавых лялек, і ў кожнай з іх свой сэнс, сваё асаблівае прызначэнне. Сёння я паведаю пра ляльку-пелянашку. Гэта засцярог дзяцінства. Яе клалі для дзіцяці ў калыску.
Як ми ведаємо, у наших продків існує шмат різних духів, наприклад, кікімери і так само водяні. Каб застерегти дитяті від злих духів, мати робила маленьку ляльку, пелянашку. Ми беремо анучку, скручуємо, потім пелянуємо як дитяті і так само пам'ятаємо про стужку червоного кольору. Червоний колір застерігав від злих духів і так само наділяв дитяті моцем і здоров'ям. У 10 годов дівчинки робили ляльку жаданенька. Вона була справжньою сябровкою. Дівчинки розказували їй свої секрети. І вона ніколи нікому не розказувала ці секрети. Дівчинки робили її з кавалочків свого старого одіння, яке довго носили. Коли у ляльки треба було щось попросити, то їй робили подарунок. Її сукенку упригожували ленточкою. Особливой пошаной у лялечным одзенні, як і у традиційних народных костюмах, карыстаўся чырвоны колер. Вядома, што нашы продкі выкарыстоўвалі каля 33 адценняў гэтага колеру. Многія народы свету надзялялі чырвоны колер абярэгавай, магічнай сілай. І славяне ў гэтым не былі выключэннем. Белы колер, у сваю чаргу, быў знакам міласэрнасці і чысціні. Пра ўсе гэтыя традыцыі кіраўнік музея Вольга Казачук расказвае дзецям падчас майстар-класу па вырабу адной з лапікавых лялек. Зараз мы з вами зробім ляльку зольник, якую рабіла маці сваім дзецям, калі яны адыходзілі жыць у сваі пакоі. Ітак, калі ласка, вазьміце аночку. Яе мы падрыхтавалі такім чынам, што не выкарыстоўвалі ножніц, голкі, так? Зараз зробім з вами кутасікі. А іх рабіць мы будзем, не выкарыстоўваючы ні ножніц, ні голкі. Калі ласка, рукамі з вами вынімаем, выймаем ніткі. Акуратна іх складваем каля сябе. Потым іх дабавім у галаву лялькі. Так, акуратненька. Робім ляльку ў добрым настроі. Усміхаемся. Так. Гэтыя канцы азначалі сувязь пакаленняў. Калі маці праважала сваю дачку або сына жыць у сваю новую сям'ю, у новую хату, яна дарыла зольніка, каб сувязь пакаленняў не сканчалася. Раней бралі залу, таму яна называлась лялька-зольнік або анёлачак, так? Бо бралі залу замест таго напаўнення, якое мы з вами сёння робім, туды клалі залу, якую захоўвалі з дрэва на заднім двары хаты. І так, зрабілі галоўку, паклалі ў сярэдзіну і давайте зараз прыгожа ручкамі ўмацуем анучкі, каб галоўка атрымалася ладная. Яшчэ, калі трэба, яшчэ дабаўце, калі ласка. Прыгоженькая. Так, пальчыкам дапамагаем. Бярем зараз чырвоную ніточку. Таксама Вольга Миколаевна не адразала яе. Мы выкарыстоўваем толькі рукі. І адрываем ніточку. Усе взялі. Так, зараз, глядзіце, калі ласка, уважліва, будзем наматваць, рабіць спачатку галаву анёлачку. Мы павінны з вами зрабіць колькасць намотак, каб прыдаць ляльцы мужчынскую сілу і жаночую. Каб прыдаць мужчынскую сілу, мы павінны абматаць не цотную колькасць разоў, а жаночую цотную. А як гэта зрабіць? Зараз з вами паспрабуем. Не цотная, якія гэта лічбы? То, што дзеецца. 1, 3, 5, 7, 9 і так далей. Добра. І так, намотваем, бярем паміж пальчыкамі і намотваем 1, 2, 3.
зрабілі. Зараз завязалі вузельчык адзін. Таким чином мы продаем жаночую силу. Один и два. Три – это мужчинская сила. Так у нашей ляльцы есть. А два раза обвязываем узельчиком – это жаночая сила. Так. Расправьте крылочки. Так. Отрымалося? Так. Так. Глядите, коли ласка, сюды. Открыли крылы. Расправили крылы. И глядите уважливо. Сбираем крылышко до шеи. И робим опять-таки один, два, три. Один, два, три звороты. Потом, глядите, коли ласка, другое крылочко добавляем сюда до шеи. Один, два, три. И вокруг тулова. Один, два. И завязали. Сёння мы з вамі зрабілі самаробную ляльку анёлак. Няхай гэта будзе першая лялька, якую мы сёння зрабілі, каб пакласці ў куфар бабулі. А потым мы пазнаёмімся з вамі яшчэ з другімі лялькамі і правядзем майстар-клас па іх вырабу. Так? Так. Нездарма ў народзе кажуць: «Няхай лепш сяло згарыць, чым звычай згіне». І я хачу, каб гэтыя традыцыі, якія засталіся нам ад нашых бабуль, а вашых прабабуль, засталіся і далей, каб вы маглі гэтыя гісторыі расказаць сваім дзецям і сваім унукам. Гэта толькі на першы погляд старадаўняя лялька занучкі вельмі простая, але ў гэтай прастаце хаваецца вялікая загадка, і каб разгадаць яе, варта звярнуцца да багацейшага вопыту папярэдніх пакаленняў, інакш ён бясследна знікне.